різних кутках Європи живуть тролі і циклопи, пікси, нікси, чарівниці. Їх усіх не полічить. А на заході і сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничні хмари. Несі нас, хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. Дев'ята серія. Ключ Моначелло. Ну і спека. Ягіня, гляді. Некий великан згубив у морі бот. Где бот? Покажи. Пикулик. О, я свирик. Это не бот, а такая краина Италия. Ягиня, не так хутко, бо меня зараз сама разумеешь. А что это за город? Неаполь. Прадід казав, що той Моначелло, якого ми шукаємо, живе неподалік. Ну і дірка. З яє можна було б зробити кош для сміття. Гэта вулкан, неколі ён вибухнув і знішчив цілий город Помпею. Ну так. А той Моначелло сядзіць під замком у падземеллі і стераже скарби, і виглядає як монах. Які я крикливая. Тільки ён нашмат менший. Малий монах, такий міні-міні. Може, ми нарешті зробимо той дегіпсатор? У мене боліть голова від гэтага льотання у спец, і усё праз таго дурня Василіска. Ну што за бяда з тим ключом? Куди я його падзеў? А, може, тут знойдзецца. О, ліхтарик! Нешта варушыцца ў скрыні вон там. Зараз падсвятлю і знайду ключ. Порка мізэрня. Не дагоніш. Пачакай. Гэта ж толькі грошы, рамонт і тыя пацукі. Падре Пьетро, спярша трэба расправіцца з пацукамі. А экскурсію ў Рым я абяцаў дзецям. Але нельга, каб грызуны бегалі па касцёле. Няма ліхтарыка. Гэтыя гарэзы ніякай экскурсіі не заслугоўваюць. На тры. Раз, два і тры. Мама мія! Луіза! Луіджы! А можа блізнюкоў запусціць у падзямелле? Ха-ха-ха! Усе пацукі адразу ж паўцякаюць. Мольто бене, падре, зараз я ўсё абладжу. Святы Юда, апякун безнадзейных спраў, дапамажы зрабі што-небудзь, пакуль я не звар'яцеў. Ёячкі, ашалець можна, трэба нешта рабіць. Дзякуй. Звон спыніўся. Бонжорно! Бонжорно! Мама мія! А гэта міні-манах? Не гэты. Па-першае, ён завялікі, а па-другое, занадта пабожны. Дзе ліхтарык? Ляжаў у скрыні. Які ліхтарык? Падры, гэта не мы. Нейкія малыя чалавечкі лётаюць на хмары. Вунь там, можа, яны ўзялі. Чалавечкі? Яшчэ чаго. Каб ліхтарык ляжаў на сваім месцы. Яшчэ прашу дапамогі, бо калі я не знайду грошай, дык паездку ў Рым ліха возьме. Што ты чуў? Як гэта ліха возьме? Скузі, я хацеў сказаць, што экскурсія ў Рым не адбудзецца. Форс-мажор. З пустога і Саламон не налья, дзе ўжо такому сціплому пробашчу. Паломка трубы, напад пацукоў, экскурсія. На ўсё не хопіць. Будзе дождж? Якая пякельная гарачыня, мама мія! А я так цешылася, што ўбачу Рым. Мы ўжо 3 гады нікуды не ездзілі. Вышэй вушы!
Калі мы знойдзем таго манашыка, які сцеражэ тут скарбы ў падзямеллі, дык папросім яго грошы, і вы паедзеце ў Рым. Падре, тут пашвара. Луіджа, асцярожна. Ты не каскі бай, а аддай ліхтарык. Які ліхтарык? Са скрынкі. Мы добрасумленныя польскія лісавічкі. Лісавічкі з Польшчы? Так, а гэта наша добрая вядзьмарка Ягіня. А вы ваду шукаеце, студня даўно высахла. Гэта наша палачка-шукалачка, мы шукаем ключ, каб зрабіць эліксір. Які здыме чары з лісавічкоў, якіх Васіліск перамяніў у гіпсавыя фігуры. А ці той, як яго там, Васіліск не спрабуе перашкодзіць вам? Мы прикончылі паскуду люстрам! Давайте мы пойдзем з вами да Маначэллю. Калі ў яго сапраўды ёсць скарбы, мы намовім яго даць нам пазыку. Вы ж не баіцеся пацукоў, праўда? Ой, якіх пацукоў? Вось такіх. У падзямеллі поўна вялікіх пацукоў. То лепш вы з Ягіній пашукайце таго Маначэллю, а мы... Пасядзім тут на лаўцы запасных. Вау, вось дык справы. Ой-ей. Не пішчы, гэта проста пацук. Добра, ідзем. Тут так цёмна. Што гэта так грукоча? Цыкада, гэткі тутэйшы цвыркун. Ёечкі! Пацук! Хутка! Дзякуй, брацік. Добра, я яму прываліў. Мама мія! Так табе і трэба, дурны пацук. Перастань, бо нас накрыюць. А што я? Луіза? Луіджы? Дзеці, вы тут? Брыль, святы Юда. О, калідор. Хадзі. Без палачкі-шукалачкі мы заблукаем. Пачакай. Эй, пачакайце, тут ляжаць манеты. Тут іх мноства. Збірай маіх. Гэта той скарб? А гэта, можа, той ключ Маначэллю? А, зноў пацук. А яны патешныя. Я ж казаў, што мы заблукаем. Казаў? Ой, годзе, грукай. Аванці. І ух. Мацней, што ты робіш? Звар'яцеў. Гэта той міні-манах. Што такое? Бонжорно. Буона сэра. Якога сыра? Вы прыйшлі па ключ. Кекоза? Не, не каза, а ключ, каб вымішаць дегіпсатор. Толькі я не магу вам яго даць. Па-першае, ён мне вельмі патрэбны, а па-другое, яго ў мяне няма. Я згубіў і ключ, і грошы, а дакладней манеткі, якія турысты кідаюць у студню. Не разумею. У чым праблема? У цябе ж ёсць куфар са скарбам. Па-першае, ён зачынены, а па-другое, мой скарб, гэта не ваша справа. Ну так. А што вы на тое, каб згуляць партыю, а? Не-а. А дудка Ягіні. Ягіня! Ягіня! Беліссіма! Пасля кангрэсу чараўніц мы з Ягіняй перамаглі ў чэмпіянаце па брыджу двухгаловага цмока.
пацуки. А чому яны танцують? Гэта твой ключ. Сі-сі! Нарэшце я вярну сабе свой скарб. Тут няма скарбу. Не бяды, гляньце. Моя падушачка. Моя падуха. Аванці. Пакіньце сабе манеты, мне яны не патрэбныя. Падушка? А куды вядзе гэты тунэль? Не бойцеся, ён паедзе, куды вы захочаце. Арывадэрчы. Чао, арывадэрчы. Пакуль. Заскоквай, малы. Чао. Пакуль. Грацье, прыгажуня. У нас ёсць ключ, Маначэльо. Мой ключ адчыняе ўсе замкі, а таксама слойкі. Ягіня, якія слойкі? С павідлам. Вы ляціце ў Вугоршчыну, па сліўку з саду вядзьмаркі вятроў. А як мы трапім на нашу хмару, а? На прасткі. Вунь. Гэта мой такі ліфт. Опа. Пакуль. Арывадэрчы, амічы. А вы? Uno momento, uno, due, tre, quattro! Чацвёрка да брыджу! Дзе ж тыя дзеці? Дзе тыя чарцюкі? Скузі, скузі, блізняты! Грацье, грацье! Падре, мы знайшлі скарб. Хопіце на марозіва і на паездку. А цяпер, сябры, мы павінны распрацаваць план паездкі. Я прапаную. Прадзед казаў, што добрае тое, што добра канчаецца. А як міла б канчацца? Гэта ж мультфільм для дзяцей.